Мудростью станьте, будем слухать святое Евангелие, мир усім. И Твоему Духу. Читание святого Евангелия поводле Яна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слухай уважно. У той час прийшов Ісус в Єрусалим. Ёсть жа в Иерусалиме коля одевших ворот купальня, что называется по-габрейску Вифезда, и мая 5 крытых ходов. У них лежало великое множество хворых, сляпых, кульгавых, сохлых, что чекали руку воды, бо анёл Господний час от часу сыходил в купальню и взрушал воду. И кто перший воходил ее после зрушения воды, той выздоравливал, якой бы хворобой не было панаваны. Был же тут некий человек, что 38 годов покутывал от хворобы своей. Иисус, убачивши его лежащим и доведавшися, что уже долгий час он хворей, каже ему: «Хочешь быть здоровым?» Отказал ему хворый: «Так, господар, немає человека, який опустив бы меня в купальню, коли узрушится вода, а покуда я прихожу, інший сиходить ранее за мене». Каже ему Иисус: «Устань, возьми постель твою и ходи». И одразу выздоровел человек, и взял постель свою и пошел. Была ж суббота в той день, тому указали юдея соленому: «Сегодня суббота, и нельзя тебе брать постели твоей». И он отказал им. Той, кто меня солил, сказал: «Возьми постель твою и ходи». Тогда испыталися в него, кто той человек, який сказал тебе: «Возьми постель твою и ходи». А соленый ж не ведал, кто он, тому что Иисус скрылся, бо натовп был на тем месте. После того Иисус зустрел его в храме и сказал ему: «Вось ты стал здоровым, больше не гроши, как не сдарился с тобой шага горшага». Пошел человек этот и поведомил юдеям: «Это Иисус оцарил меня». Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Христос воскрес! Сопроводи, Господи. Дорогие браты, сестры, сябры, сегодня мы становимся свідками цудовных словов и учинков Иисуса Христа. И гэтые словы и учинки Иисуса Христа Иисус показыває нам у купальні, яка зветься Вифезда або Бетсата, ще так само, в залежності від тлумачення транскрипції. Євангеліст Ян розповідає нам, що гэтая купальня, яна була месцем оздоровлення для шматликих хворих. Нагадаю, що анёл Господній час от часу сыходзіў в воду, ды ўзрушваў яе. Гэта значыць, надаваў здольнасці оздоровляць гэтай вадзе. Але праблема была ў тым, што гэтай здольнасці хапала толькі на першага чалавека, які ўваходзіў у ваду. Менавіта ён, гэты першы чалавек, і вяртаў сабе здароўе, а рэшта не. Уявіце сабе такое месца, дзе ляжаць шмат хворых, сляпых, кульгавых і сохлых. Напэўна, прасцей
гэта зрабіць, уявіць такое месца тым, хто хоць раз быў у шпіталі або ў хоспісе. Мы можам адчуць непрыемныя пахі, пабачыць людзей, якія пакутаюць. Ад розных рэчаў. Гэта можа быць фізычная боль, гэта можа быць дэпрэсія, гэта можа быць страх і безнадзея. Але тут, у гэтай купальні, было яшчэ нешта жахлівае. Гэта нянавісць, нянавісць адзін да аднаго. Справа ў тым, што гэтыя людзі, якія сабраліся пры купельні, яны удзельнічалі ўсе у адной шалёнай гонцы. У гонках адзін супраць усіх. І толькі той, хто прыходзіў першы, атрымоўваў першае месца. Толькі адна была ўзнагарода ў гэтых шалёных гонках. І мы можам здагадвацца, колькі прыхаванай барацьбы, змоваў, інтрыгаў і здрады бачыла гэтая купальня. А гэта, напэўна, яшчэ таму, што у гэтай гонцы удзельнічалі таксама сваякі, сябры хворых, якія сабраліся там. Магчыма, хтосьці быў настолькі багаты, што мог сабе дазволіць купіць каманду падтрымкі таксама. Але гэта не важна. Важна тое, што у гэтай усеагульнай канкурэнцыі не было месца для самых бедных, самых слабых і самотных. Усе яны знаходзіліся на канцы чаргі, калі гэта ўвогуле можна назваць чаргою. І вось сябры, у гэты хоспіс, у гэты іпадром адначасова уваходзіць Ісус. І ён ідзе да таго, хто ўжо 38 год займае першае месца з канца. Ввогуле, лічба 38, яна вельмі біблійная, вельмі сімвалічная лічба. Менавіта столькі год чакаў Ізраіль у Кадэш-Барнеа. Кадэш-Барнеа – гэта такі аазіс на мяжы Сінайскага паўвострава. І менавіта там 38 год чакаў выбраны народ, каб пайсці ў абяцаную зямлю. А чаму чакаў? Таму што не паверыў Господу, не даверыўся яму. І гэта лічба 38 пакаранне Ізраіля за недавер Богу. Ці гэта нейкая алюзія да той сітуацыі, пра якую мы сёння чытаем з вами? Ці хочаш быць здаровым? Пытаецца у расслабленага Ісус. Некаторым гэтае пытанне можа падацца хворым. Як такое ввогуле можна запытаць чалавека, хто большасць свайго жыцця жыве ў чаканні цуда? Ці ж невідавочны адказ на гэтае пытанне, але адказ невідавочны. Невідавочны, бо і сам хворы не можа або не хоча на яго адказаць. Господи, няма чалавека, каб мяне кінуў у купальню, калі зврухнецца вада, бо калі я сам прыходжу, хто іншы перада мною уваходзіць. Гэтыя словы не адказ на пытанне Хрыста, хоць яны, канешне, і адпавядаюць рэчаіснасці. Аднак гэтыя словы шмат пра што нам гавораць. Па-першае, расслаблены унікае простага адказу, можа, дзеля таго, каб заблытаць Ісуса. Ён не хоча нічога ў сваёй сумнай гісторыі звязваць з сабой.
Бо калі гэта ўчыніць, то можа стацца, што гэта ён несе нейкую адказнасць за сваю цяжкую сітуацыю. Вось чаму ён адвяртае ўвагу ад сябе і знаходзіць прычыну сваіх пакутаў у нейкіх знешніх абставінах. Не маю чалавека, ён гаворыць. Па-другое, сам факт адсутнасці сяброў і знаёмых у расслабленага змушае нас да задуму. Так, канешне, ён быў хворы, але тым не менш меў нейкую мінімальную магчымасць перамяшчацца, як пра гэта нас інфармуе Евангелие. Няўжо за 38 год ён не сустрэў кагосьці, хто мог бы яму хаця б трошкі паспачуваць і паспрабаваць памагчы яму? Вось жа, прынамсі, у мяне, я не кажу, што я маю рацыю на 100%, але прынамсі у мяне складваецца ўражанне, што быў гэта чалавек са змрочным мінулым і не зусім прыемным характарам. Мне здаецца, што ён не спадзяваўся ні на Бога, ні на людзей, але больш ён ўсё ж такі спадзяваўся на самога сябе, на выпадак, што яму некалі, нейкім цудам атрымаецца ўвайсці ў гэтую ваду першым. Ісус, аднак, больш у яго нічога не пытаецца. Ён проста аздаравлівае гэтага хворага. Падыміся, возьми ложак свой і хадзі. Так гаворыць Ісус. І далейшы тэкст расказвае пра рэакцыю фарысеяў на гэтае аздараўленне. Што цікава, што на працягу 38 год тупіковая сітуацыя гэтага чалавека не выклікала нейкага здзіўлення, не звяртала на сябе увагу фарысеяў. А вось калі ён пачаў цягаць за сабой свой ляжак або ложак, то яны адразу абудзіліся і звярнулі на яго сваю увагу. І гэта выклікала абурэнне, бо рабіў гэта в суботу. І калі былому расслабленому робіцца ўвагу, што ты неправільна робіш у суботу, цягаеш за сабой ложак, то ён перакладае зноў адказнасць з сябе на іншых. А менавіта ён гаворыць так: той, хто аздаравіў мяне, сказаў мне, возьми ляжак свой ды хадзі. Гэта не я, гэта той судатворца, які мяне аздаравіў. Вінаваты. І як жа гэтыя словы, яны падобныя паводле свайго духа да тых слоў, якія мы пачулі з вами раней. Ён казаў Ісусу: не маю чалавека. Гісторыя, аднак, на гэтым не сканчваецца. Ісус знаходзіць былога расслабленага і ушчувае яго. Вось ты паздаравеў, ужо болей не грашы, каб не здарылася табе што горшае. Са слоў Хрыста можна зрабіць выснову, што яму вядома гісторыя расслабленага. І для аздароўленага гэта, мабыць, непрыемная навіна, непрыемнае адкрыццё. У дадатак яму зусім не падабаецца настаўленне Ісуса. Бо як інакш тады патлумачыць той факт, што ён адразу ідзе і даносіць на яго фарысеям, што гэта ён, Ісус, быў тым судатворцам, які вярнуў яму здароўе ў суботу.
Сябры, калі мы прынялі тое, што ложак расслабленага – гэта адказнасць чалавека за нашае жыццё і нашы ўчынкі, то пабачым, што расслаблены усцяж ляжыць на гэтым ложку. Ён узяў толькі сваё фізычнае ложа і пачаў яго насіць. Але так насамрэч ён не аздаравіўся. І гэта трошкі сумнае ў гэтым урыўку Евангелія для мяне. Стаць здаровым – гэта прымірыцца са сваім мінулым, раскаяцца ў грахах, ды прыняць прабачэнне, якое нам дае Бог. Стаць здаровым – гэта ўзяць ляжак адказнасці, ды ісці за Христом. Амінь. Христос воскрес! Сапраўды воскрес!